А, Тады я вітаю тых слухачоў, якія сёння ў такі няпросты і жалобны дзень дайшлі да лекцыі. І з кім мы сёння паспрабуем зрабіць такую перадачу некаторых культурных кодаў, якія ёсць звычайна адзінкамі перадачы інфармацыі, адзінкамі утрымання інфармацыі ў межах адной супольнасці. Ну, а калі мець на ўвазе нашу агульную тэму, то ў межах нацыі, у межах народу, які суполкі, якая ўсведамляе сябе суполкай беларускай і якая мае такой далёкай і такой негвалтоўнай мэтай далучэнне да беларускасці, далучэнне да таго культурнага коду, які ствараецца беларусамі па-беларуску і на беларускай зямлі. Нагадаю, што ў мінулай лекцыі мы разважалі пра супольную памяць, супольнае забыццё і пра тое, што любая гісторыя, і гісторыя народаў, і гісторыя літаратур, і біяграфіі людзей, якія застаюцца ў супольнай памяці нацыі, гэта пераважна міфы, легенды, канструкты. Гэта такія адзінкі культурнай інфармацыі, адлакіраваныя адносна рэальнасці, безумоўна. Па-іншаму гэта не можа існаваць. І тут можна, канешне, шкадаваць прыкладам, што часцяком, калі фарміруецца нацыянальны культурны код, ён, безумоўна, фарміруецца за кошт такога ачышчэння, нейкага габлявання фактаў рэальнасці, але з іншага боку заўсёды важна мець набор нейкіх простых фармулёвак, народжаных тваёй гісторыяй, народжаных тваімі людзьмі, спрошчаных значна, але тых, якія адлюстроўваюць асноўныя нашы пытанні, нашы метады іх вырашэння, нашы праблемы, якія насамрэч паўтараюцца з веку ў век, таму што жыццё чалавечай супольнасці, безумоўна, залежыць і ад геаграфіі, і ад клімату, і ад характару, які складаецца ў асноўным у сваёй масе у людзей. Адным словам, гэта такая непазбежнасць, у якой ёсць шмат перавагаў для тых, хто ёй карыстаецца. Такім чынам, сёння ў нас ось такая тэма: топ-20 мемаў беларускай літаратуры. Напэўна, іх будзе болей, чым 20, плюс-мінус, а наогул, канешне, гэтых мемаў бясконцая колькасць. І для мяне сёння важна дзве рэчы, дзве такія задачы стаяць перада мной. Па-першае, перадаць вам нейкую колькасць мемаў, якімі карыстаюцца людзі, ўжо знаёмыя з беларушчынай, людзі, для якіх беларушчына гэта ўжо паўсядзённасць, перадаць іх вам, каб вы таксама маглі іх несці, маглі імі карыстацца ў побыце, у гутарцы, у рэфлексіі, у нейкіх разважаннях над тым, што адбываецца і адбывалася. А другая задача праз гэтыя мемы, праз гэтыя адзінкі расказаць вам некаторыя важныя для мяне і любімыя мной байкі з гісторыі беларускай літаратуры, каб беларуская літаратура стала да вас і бліжэй, і цікавей, і радней, і каб зноў жа кожны з тых, хто сёння адчуе блізкасць да гэтага культурнага коду, каб кожны з вас мог распаўсюджваць яго і несці далей за нашу з вами аўдыторыю. Наогул, што такое мем? Вось я тут для вас сабрала некаторыя самыя такія яркія мемы на тэму беларускай літаратуры. Ёсць такая выдатная нават група ВКонтакце, калі хто карыстаецца гэтай сацыяльнай сеткай, можете падпісацца, называецца «Белліт і мемы». Група, як заўсёды бывае з такімі сучаснымі інтэрнэт-суполкамі, даволі дзёрзкая,
і ніякай такой школьнай хрэстаматыйнай пачцівасці да класікаў і сучаснікаў там няма, затое ёсць даволі такія весёлыя інтэрпрэтацыі і твараў беларускіх культурнікаў і нейкіх цытатаў, назваў гэтак далей. Адным словам, гэтая суполка – это адзін з прыкладаў, толькі адзін, цяпер гэты працэс ідзе вельмі інтэнсіўна, адзін з прыкладаў, як існуе цяпер сёння беларускі культурны код у мемах. Наогул мем – гэта не проста карцінка, гэта не гіфка, гэта адзінка культурнай інфармацыі, канцэнтраваная адзінка, якая існуе таму, што шмат карыстальнікаў, вялікая колькасць карыстальнікаў, яе ўспрымаюць у кантэксце. То бок яны разумеюць, што там адлюстравана, яны збольшага разумеюць, адкуль гэты мем бярэцца, і яны могуць закрываць гэтым мемам шмат сэнсаў. Замест таго, каб прыкладам там разражацца нейкім спічам даўгім альбо тлумачыць складанымі сказамі, дастаткова выкарыстаць мем, выкарыстаць гэтую адзінку культурнай інфармацыі, і ўсё будзе зразумела. Ну, вось тут сярод тых мемаў, якія я вам сабрала ў якасці прыкладаў, ну, вось бачыце, купала з коласам, да, як ты фоткаеш сяброўку, і тут у нас такі рамантычны, прыгожы, так добра зняты Янка Купала, наш рамантычны герой, які у цяперашняй масавай культуры сімвалізуе сабой і рамантыку адносінаў да радзімы, да, і нейкі рамантычны імпэт, і прыгажосць такую унутраную. Ну і наш Колас, такі дзядзька, напэўна, дзякуючы сваёй новай зямлі, дзякуючы таму, што ён у вершах і у паэмах быў такі жартаўнік насамрэч, то і ў мемах ён адлюстроўваецца часцяком з жартам, з такім жарцікам іншы раз і не надта такім пачцівым, за што яму вялікі дзякуй. Не кожны літаратар можа сабе дазволіць такі ўдзел у мемах. Ну і вось Якуб Колас у такім, значыцца, у хатнім, як сяброўка фатаграфуе цябе, да? Вельмі цікава тут у гэтым меме, акрамя таго, што ён смешнаваты, яшчэ і вельмі цікава адлюстроўваюцца характары Купала і Коласа і характар адносінаў нашых да іх. Ну, вось знакаміты мем «Прыўкраснай піраміда Купалы», які створаны на аснове знакамітай піраміды Маслоу, да, і калі ў Маслоу гэта все складана, і туды ўключаюцца розныя каштоўнасці, такія ўжо адрэфлексаваныя Еўропай, то мем «Піраміда Купалы» – хлеба, солі, зямлі, волі. Гэта ўзята з купалавага вершу, і насамрэч, канешне, калі мы апісваем глыбінныя і простыя даволі жаданні беларусаў, а беларусы пакуль што не надта распеставаныя каштоўнасцямі, за якія хацелася б змагацца, то вось хлеба, солі, зямлі і волі, напэўна, вычэрпае нашу цяперашнюю нацыянальную піраміду каштоўнасцяў. Побач таксама сімпатычны мем пра Караткевіча, да, Караткевіч набіўся рамантызму з трубачкі, і такі беленькі, пухнатенькі, ружовенькі коцік, ружова-шчокі коцік сядзіць у другой частцы мема. Канешне, Караткевіч – гэта адзін з самых нашых таких романтычных і, як бы можна было сказаць у падлеткавым сленгу, мімімішных пісьменнікаў на сёння. Ну, вось над гэтым іранізуе гэты мем. Ну, вось такі мем «Я не хочу клёцак на бярозавым соку» выкарыстоўваецца цытата з «Новай зямлі». Думаю, усе памятаюць дзядзьку Антося і клёцкі на бярозавым соку. Это такі адзін з самых знакамітых урыўкаў з Коласавай «Новай зямлі». Ось дзяўчына раніць сэрца хлопца адмовай ад клёцак на бярозавым соку. Ну і адзін з самых складаных мемаў «Дудка караля Стаха». Да? Тут Караткевіч з коцікамі, «Дзікае паляванне караля Стаха», плюс Францішак Багушевіч і ягоны зборнік «Дудка». Ну і атрымліваецца «Дудка караля Стаха». Да? Такім
просто смешна, да? Як вот зараз дзеці просто посмяяться над тым, як весела атрымліваецца, калі кантамінуеш нейкія хрэстаматыйныя назвы хрэстаматыйных твораў. Гэтыя мемы пры ўсім пры тым, што яны у асноўным ствараюцца, канешне, для таго, каб павесяліцца ці перадаць адзін аднаму нейкую эмоцыю, яны кажуць пра тое, што вось гэта ёсць адна з тых прастораў вельмі канструктыўных, вельмі файных і вельмі перспектыўных, у якіх таксама можа існаваць беларушчына, у якіх можа існаваць якія не трэба тлумачыць, гэта нават перспектыўней, чым цяпер яна існуе ў школьных падручніках па беларускай літаратуры. І такія мемы таксама, і мемы больш шырокія, больш сур'ёзныя я сёння для вас і падрыхтавала. Першыя 4 мемы, Дарыня Ганна, я выбачаюся. Вельмі просяць вас разгарнуць прэзентацыю на ўвесь экран. Разгарнуць прэзентацыю на ўвесь экран, так? Зараз, добра, зараз я разгарну. Я не сачу просто за чатам, там і не пабачу. Дзякуй вялікі, выбачаюся. Добра. Першыя 4 мемы, гэта хутчэй нават, гэта шырэй, чым проста мем, гэта такія для нас агульныя канцэпты нашай культуры, канцэпты, на якіх яна будуецца, канцэпты, якія робяць яе унікальнымі. Гэта такія прасторава-часовыя, напэўна, характарыстыкі, якія дазваляюць нам ідэнтыфікаваць беларушчыну ў творы і праз яе шукаць агульнае у культурных нейкіх кодах. І першае, канешне, тыпова беларускі мем, канцэпт, гэта скрыжаванне і шлях. Як краіна транзітная, і заўсёды мы былі транзітнай краінай, і краіна памежная паміж усходам і захадам, мы, безумоўна, маем сваё асабістае стаўленне да шляхоў і да скрыжаванняў. Ну, і ясна, што скрыжаванне і шлях у межах нейкага тэксту альбо у межах нейкай культурнай нейкай культурнай адзінкі, там карціны альбо песні, да, а я прылягу край гасцінца старога. Гэта заўсёды не проста скрыжаванне, не проста прасторавая характарыстыка спецыфічнай геаграфіі, якая моцна ўплывае і на нашу гісторыю, і на характар, і на лёсы людзей. На скрыжаванні менавіта адбываецца дзеянне такіх важных нацыянальных эпапей, як знак бяды Васіля Быкова, як пошукі будучыні Кузьмы Чорнага. Гэта такі топас, да, такая прасторавая характарыстыка, якая заўсёды лёгка і вельмі зразумела можа апісаць традыцыйны, звычайны лёс беларуса. Адная справа жыць недзе ў лесе на палянцы, альбо ў горадзе ў каменных джунглях, і зусім іншая рэч жыць на скрыжаванні. Уявіце сабе дом на скрыжаванні, уявіце сабе людзей, якія там жывуць, і на ўсе бакі ад іх адкрытыя шляхі, і яны заўсёды сыходзяць з дома у пошуках лепшай будучыні ці лепшага жыцця, і адначасова, маючы такія як бы магчымасці, даволі зайздросныя, ось выйшаў з хаты, павярнуўся, і ты ўжо кіруешся на Вільню, альбо на Брэст, альбо на Варшаву, там на Маскву, куды хочаш, да, ў 4 бакі ляжаць гэтыя дарогі. З іншага боку, менавіта скрыжаванне ёсць нашай нацыянальнай трывогай і пакутай, таму што, акрамя таго, што мы ходзім па гэтых шляхах ходзяць все астатнія, каму заўгодна, і сябры, але найчасцей, канешне, ліхія людзі. Яшчэ адзін канцэпт вельмі важны для разумення і беларускай культуры, і характара, і таго, як будуецца наш мастацкі сусвет, гэта хутар. Не вёска, не калгас,
які шмат гадоў у масавай свядомасці асацыяваўся, да, з беларушчынай, з беларускай мовай. Вёска, калгас. Але менавіта хутар. Беларусы хутарская нацыя па сваёй натуры. І у нас у 20-е гады пазней за ўсіх пачалася калектывізацыя, таму што на чале БССР тады стаялі так званыя нацыянал-камуністы, і наркамам земляробства быў Змітро Прышчэпаў, выхадзец з гэтага нацыянал-камуністычнага асяроддзя. Гэтыя людзі падтрымлівалі саветы, падтрымлівалі бальшавіцкую ўладу найперш таму, што яны марылі пра беларускую самастойнасць і беларускую дзяржаўнасць і бачылі сілу, асноўную сілу, менавіта ў бальшавіках, а не ў кім іншым, і таму пайшлі з гэтай сілай на такі, як ім падавалася, канструктыўны хаўрус, спадзеючыся, што ім у Савецкім Саюзе будзе дазволена будаваць Беларусь так, як яна мусіць быць пабудавана, сыходзячы з характару беларусаў. А беларусы хутаряне – это людзі інтравертныя, людзі, якія любяць жыць не вялікімі супольнасцямі, да, не вёскамі на 1500 двароў, не станіцамі, як гэта на Доне прынята, а менавіта хутарамі, якія блізка адзін ад аднаго, каб можна было скарыстацца дапамогай, але ўсё ж такі адасобленыя. І першай праграмай земляробчай, якая была прынятая ў нас у 20-е гады, была якраз праграма развіцця хутароў, яна называлася «Беларусь. Чырвоная Данія». Гэта была спроба пабудаваць сельскую гаспадарку беларускую па прынцыпах уласцівых беларусам. І таму хутар, ну, конечно, все это было загублено, Прышчэпаў быў спачатку арыштаваны, потым расстраляны, і ўсе, хто такім ці іншым чынам падтрымліваў гэтую праграму і дапамагаў яе рэалізоўваць, усе атрымалі агульную назву Прышчэпаўшчына і таксама былі знішчаныя, як і ўсе нацыянал-камуністы. Ніводны з нацыянал-камуністаў не перажыў 37-й год. Але хутар застаўся у беларускай літаратуры і будзе там вечна, таму што гэта наш традыцыйны беларускі топас. І амаль заўсёды, калі вы ўспомніце ўсё, што вы чыталі пра беларускую вёску, ўсё, што пра герояў, такіх самых важных для нас, якія ўваходзяць у нацыянальны пул галоўных нашых герояў, яны жывуць пераважна на хутарах альбо недзе ў вёсцы пасобку, і менавіта такая прастора для простага беларуса, для селяніна, а беларуская літаратура шмат у чым грунтуецца на гэтых мемах менавіта сялянскіх, гэта, безумоўна, хутар і ідэя пра тое, што адзін чалавек мае права быць адасобленым ад усіх, мае права на сваё ўяўленне аб каштоўнасцях. Менавіта хутарская свядомасць, яна абумоўлівае нашу такую беларускую таксама талерантнасць. Безумоўна, такая група мемаў, рэкі і азёры, імёны нашых азёраў, імёны нашых рэк, гэта такая агульна прынятая інфармацыя, і, безумоўна, кожны беларус так ці іначай внутры сябе адрознівае нашы рэчкі асноўныя: Дняпро, Нёман, Двіна, Прыпяць, так, разумее, што такое Свіцязь. У большасці з нас з нейкіх самых розных крыніц, нават з дыктовак і пераказаў, якія дзеці пішуць у школах, захоўваецца старая легенда пра Свіцязь. Нездарма і культуры традыцыйныя беларускія этнаграфічныя называюцца Панямоння, Падняпроўе, Падзвінне, Паазер'е, то бок менавіта па рэчках і в азёрах. Но з тых мемаў, якія вы не ведаеце, напэўна, і якія ў нас не сталі пакуль што агульнавядомымі, я магу назваць маленькую рэчку Ушачку. Вы гэтую рэчку, напэўна, ведаеце з такой песні на словы Бураўкіна «Я не магу на вас забыцца, я ўсё з табой як нават сплю». Да? У гэтым вершы ёсць
радок і тую рэчачку Вушачку, якой далёка да Днепра. Дык вось Вушачка – это рэчка, якая аб'ядноўвае сабой лёсы, біяграфіі, мясціны нараджэння Быкова, Барадуліна і Бураўкіна. Гэтыя людзі аб'яднаныя ушадчынай, ушадскай зямлёй, віцебшчынай наогул, і нават яны сябе называлі агулам ушадскія арыйцы, то бок такія адасабляючыся ад іншых праз ушадчыну і праз рэчку Вушачку. Я думаю, што шмат у каго у суполках, такіх суполках невялікіх рэгіянальных, безумоўна, у якасці такога аб'яднальнага мема прысутнічаюць, безумоўна, і рэчкі, і вазёры. Ну і, як мне падаецца, галоўны наш нацыянальны канцэпт, такі глобальны мем, у якім канцэнтруецца шмат ведаў пра беларусаў і іх асаблівасці, гэта, безумоўна, балота альбо дрыгва, і наогул вялікая колькасць ёсць назва ў самых розных балот і самых розных мясцін на балоце ў Беларусі. У нас слоўнік вельмі багаты для ўсяго, што тычыцца балота. Балота ў беларускай культуры – гэта не тое самае, што балота ў культуры, напрыклад, рускай. Калі мы кажам па-руску балота, гэта заўсёды нясе негатыўную канатацыю. Балота – гэта нейкае страшнае месца, адкуль нічога не можна ўзяць добрага, і дзе ты пераважна загінеш, так, у гэтай дрыгве. Беларускае балота і балота у беларускай культуры і ў беларускай кніжцы – гэта часцей за ўсё хованка, гэта часцей за ўсё месца, дзе ты можаш ад усяго схавацца. Гэта як бы такі антонім скрыжаванню. Наша нацыянальная эпапея, эпапей, самая, напэўна, галоўная у космасе беларускім літаратурным. Людзі на балоце – гэта не нейкія дэграданты, да? Это не людзі, якія знаходзяцца ў нейкім жудасным небяспечным месцы і нічога там не могуць зрабіць. Не, людзі на балоце – гэта людзі якраз у такім даволі натуральным для беларусаў інтравертным стане, схаваныя, там, дзе яны могуць захоўваць сябе, там, адкуль яны пачынаюцца, ну і, безумоўна, выходзяць у шырокі свет, і трэба сказаць, што ў шырокім свеце, як толькі яны са свайго балота сыходзяць, не надта лёгка складаюцца іхныя лёсы. Вось гэты канцэпт балота, ён для беларусаў, для беларускай культуры, безумоўна, напоўнены пазітыўнай канатацыяй, пазітыўным сэнсам. Балота захоўвае ўсё тысячы гадоў, пераўтварае звычайную смалу ў бурштын. Ведаеце, што ёсць балотны бурштын у нас на Беларусі, не такі, як прыбалтыйскі, але значна больш такі старажытны. Балота – гэта торф, наогул балота, менавіта балаты дапамаглі беларусам захаваць адзіным у Еўропе, захаваць старажытныя песні, таму што так, як іх спявалі на Палесе, вось у гэтых балотах, адкуль цяжка з'ехаць і куды цяжка прывезці замежны ўплыў, толькі ў нас захаваліся песні народныя ў такім стане, у якім яны былі яшчэ з часоў старажытнай Грэцыі. Все астатнія народы еўрапейскія іх даўно згубілі, таму што, ну, так складаецца гісторыя. Старадаўнія песні, напісаныя вось у гэтых спалучэннях трох толькі нот, спецыфічнай гармоніі, зніклі па Еўропе раней, чым была адкрыта запіс, да? Чым стала можна записваць гэтыя песні. А нашы песні, дзякуючы балоту, дажылі да тых часоў, калі ўжо можна было прыехаць па іх з магнітафонамі. Таму балота беларускае – гэта і хованка, гэта і скарб, гэта і тое месца, дзе
все будзе захавана на тысячы гадоў, і гэта, безумоўна, такі канструкт, пры дапамозе якога вельмі лёгка у культуры патлумачыць нашу спецыфічную асаблівасць захоўвацца, нягледзячы ані на што, таму што ў беларушчыне і ў культуры беларускай, і ў гісторыі беларускай культуры заўсёды ёсць такія месцы, дзе няма доступу чужынцу, няма доступу чужому чалавеку. З-за гэтага вам, ось канкрэтна вам і вашым дзецям, прыкладам, цяжка шукаць вершы ў інтэрнэце. Для таго, каб знайсці добры беларускі верш, часцяком трэба ісці ў бібліятэку. Гэта таксама, як каб знайсці рэдкую птушку, альбо рэдкую кветку, альбо балотны бурштын, трэба ведаць сцежкі і трэба ведаць вешкі, якія нехта паставіў. Гэта абсалютна наша беларуская сітуацыя, яна можа раздражняць, але яна вельмі і вельмі наша характэрная. Вот гэта такія асноўныя канцэпты, за якімі вельмі цікава сачыць, калі чытаеш па-беларуску, чытаеш беларускае і сочыш, як з гэтымі канцэптамі нашымі традыцыйнымі гуляецца пісьменнік, як ён іх выкарыстоўвае для таго, каб нешта патлумачыць вам не словамі, не абзацамі, не там главамі, а проста выкарыстаннем вось гэтых нашых агульных глобальных такіх мемаў. Ну, а наступны шэраг, гэта ўжо такія мемы папрасцей, яны будуюцца на цытатах, урыўках, нейкіх фразачках, і іх вельмі, канешне, зручна і прикольна і цікава выкарыстоўваць проста кожны дзень у сваёй гутарцы. Ну, кажучы пра беларускую літаратуру, заўсёды мы мусім пачынаць са Скарыны. І, безумоўна, першае, што прыходзіць у галаву, калі мы кажам пра Скарыну у разрезе мемаў, гэта канкрэтны мажор. Гэта знакаміты мем, запушчаны Вольскім, які пісаў тэкст да мульціка «Будзьмы». Я спадзяюся, што шмат хто з вас глядзеў гэты мульцік. Калі не глядзелі, паглядзіце на ютубе «Будзьма ведаць свой род». Гэта такі канцэптуальны, вельмі сучасны, вельмі файна зроблены мульцік пра беларускую гісторыю. І вось якраз там Францыск Скарына пазіцыянуецца як канкрэтны мажор. Гэты мем, канкрэтны мажор, у датычнасці да Скарыны разышоўся ўжо даўно па футболках, па цішотках, па сумках, да, эка-сумкі ёсць такі канкрэтны мажор. І, безумоўна, калі мы кажам пра Скарыну, і асабліва, калі мы размаўляем пра Скарыну з дзецьмі, мы мусім забыцца вось на гэты вобраз, як каля Ленінкі стаіць такі жалезны дзядзька з узнятымі ўверх рукамі. Канешне, не быў Скарына ніякім помнікам, быў абсалютна жывым чалавекам, чалавекам вельмі жывога розуму, вельмі такім класным бізнесменам. І кнігадрукарства, гэта, канешне, для яго была не такая місія на ўвесь свет. Ён думаў, дай-ка я стану кнігадрукаром і буду праз 500 гадоў стаяць ля нацыянальнай бібліятэкі вось такімі рукамі. Насамрэч, гэта, канешне, быў вельмі смелы, класны, еўрапеізаваны бізнес-праект. Скарына хацеў друкаваць кніжкі на той мове, на якой размаўлялі у ягонай зямлі. Ён хацеў з типаграфіі, з друкарні са сваёй этой кніжкі развозіць па ўсіх усходнеславянскіх землях. Ён нават павёз іх у Маскву, таму што на той час у Маскве была вялікая колькасць людзей, яны яшчэ не называлі сябе беларусамі, але яны размаўлялі на старабеларускай мове, таму што Масква, па-першае, ну, гэта, як і сёння, это даволі вялікі рынок, і рынок такі не надта запоўнены, да, таму што беларусы былі, дзякуючы таму, што гэта была ВКЛ і гэта была еўрапейская дзяржава, беларусы былі і больш адукаваныя, больш магчымасцяў у іх было, а ў расейцаў яшчэ гэта ўсё толькі нараджалася, і была думка ў Скарыны заняць нішу кнігадрукара, і ў Маскве таксама, хіба што ягоныя кніжкі, якія ён туды прывёз, былі ўсе спаленыя.
тому што яны былі надрукаваны не па царкоўна-славянску, а па старабеларуску, на народнай мове, што было немагчыма для маскоўскага разумення рэлігійных кніжак. І Скарына сапраўды еўрапейскі мажор, сапраўды такі вельмі перадавых думак чалавек, які клініўся, узяў удзел у самай перспектыўнай тагачаснай еўрапейскай плыні, вось кнігадрукавання на народных мовах. Скарына, на жаль, расчараваўся напрыканцы жыцця у сваёй гэтай справе, і я калісьці даўно была моцна ўражаная, даведаўшыся, як скончыў жыццё сваё Скарына. Ён скончыў абсалютна не вось у такім стане, у якім ён цяпер стаіць перад бібліятэкай. Ён працаваў садоўнікам, праўда, пры двары княжаскім, але ён вырошчваў ружы. І гэта была тая праца, якая ў адрозненне ад кнігадрукавання не несла яму ніякіх асаблівых турботаў. Гэты мем таксама сёння ўсім вядомы, каб не ўмёрлі. Бацька гэтага мему Францішак Багушевіч, чалавек, які распачынае новую беларускую літаратуру пасля некалькі соцень гадоў забароны на друкаванае беларускае слова і беларускае слова ў адукацыі. Я вось вам тут скапіравала вокладку ягонага зборніка «Дудка беларуская». Вы бачыце, што ён надрукаваны на лацінцы, не гледзячы на тое, што это беларускі зборнік з беларускімі словамі. Менавіта ў прадмове да дудкі беларускай Францішак Багушевіч, праўда, ён не падпісваўся сваім іменем, ён падпісваўся псеўданімам, вы яго таксама бачыце, Мацей Бурачок, дудка беларуская Мацея Бурачка. Дык вось Мацей Бурачок разважае ў прадмове, што як так, усе людзі чытаюць, пішуць, размаўляюць на сваёй мове, і толькі мы баімся. І менавіта Багушевіч праз Мацея Бурачка ў гэтай прадмове да дудкі беларускай ён першым заўважыў, што менавіта таму, што мы на чужой мове размаўляем, мы не можам і камандаваць у сябе на зямлі, мы не можам гаспадарыць тыя людзі, чыёй мовай мы кажам. І менавіта там, у гэтай гарачай, такой прыгожай вельмі прадмове, Багушевіч і сказаў гэтае слова, якія цяпер у нас ёсць нашым нацыянальным мемам: не пакідайце ж мовы нашай беларускай, каб не ўмёрлі. Наступны мем вельмі весёлы, ён якраз групы Берліты мемы ў кантакце. Бачыце, адзін і той жа чалавек глядзіцца ў люстра, толькі ў адным выпадку гэта Мацей Бурачок, а ў другім выпадку Сымон Рэўка-Падбарысава. Гэта такі добры жарт, вельмі вясёлы. Справа ў тым, што першы зборнік Багушевіч падпісаў як Мацей Бурачок, а другі зборнік «Смык беларускі» ён падпісаў як Сымон Рэўка з Падбарысава. І ў гэтым зборніку Сымон Рэўка з Падбарысава ў сваёй прадмове адрасуецца і дыскутуе з Мацеем Бурачком. Нібыта іх два пісьменніка, адзін Мацей Бурачок, адзін Сымон Рэўка з Падбарысава. Все яны выдаюць зборнікі, ствараецца такое ўражанне, што беларускіх паэтаў шмат, і у іх шмат магчымасцяў выдаваць кніжкі, хаця насамрэч гэта адзін чалавек. Такія містыфікацыі, яны для 19-20 стагоддзя, дарэчы, былі вельмі частыя. Наш Зміцер Жулуновіч, калі выдаваў газету «Дзянніца», ён выдаваў яе фактычна адзін па-беларуску. Але падпісваўся амаль 20 псеўданімамі, каб стваралася ўражанне, што журналістаў, якія працуюць на газеты «Дзянніца», шмат, што шмат беларусаў за мяжой Беларусі працуюць над выданнем
нацыянальнай газеты. Так было прынята і ў рускай культуры. Брюсаў выдаў у 10-х годах зборнік, які называўся «Сімвалісты». Все вершы напісаў сам, падпісаўся рознымі імёнамі, каб было ўражанне, што сімвалістаў у Расіі шмат. Хаця на той момант гэта быў адзін Брюсаў. Ну і самы такі яркі прыклад – гэта партугальскі паэт Фернандо Песоа. Ён быў на свой момант у пачатку 20-го стагоддзя адзіны партугальскі паэт, такі сучаснага кшталту. Ён працаваў у газеце, і таму яму было проста прыдумаць яшчэ з дзясятак паэтаў, прыдумаць ім біяграфіі, потым яны ў гэтай газеце спрачаліся адзін з адным, потым пачалі паміраць, пісаць адзін на аднаго некралогі, і такім чынам ён ствараў уражанне, што партугальская літаратура квітнее і развіваецца, бо ёй займаецца вялікая колькасць самых розных паэтаў, хаця гэта быў адзін Фернандо Песоа. Безумоўна, яны не бралі адзін у аднаго ідэі такіх містыфікацый, а гэта была такая жарт, такі спосаб выказацца, які насіўся ў паветры. Так часцяком бывае, калі людзі адное і тое ж вынаходзяць у розных месцах і карыстаюцца аднымі і тымі ж спосабамі. Дык вось гэты мем Мацей Бурачок і Сымон Рэўка з-пад Барысава у вельмі такой весёлай форме адсылае нас да гісторыі з Францішкам Багушевічам і ягонымі двумя легендарнымі зборнікамі, якія для беларусаў сталі адкрыццём. Шмат хто ўспамінае, што калі ў сялянскую хату траплялі дудка беларуская, альбо смык беларускі, альбо крышачку пазней Матчындара Леся Гаруна, людзі плакалі, таму што гэтая мова, на якой яны размаўлялі з дзяцінства, мова, на якой ім было зручней за ўсё размаўляць, яна лічылася забітай, лічылася проста нестатуснай, і тут раптам прыносяць кніжку, якая надрукавана, а што такое друкаванае слова на пачатку 20-го стагоддзя? Надрукавана і надрукавана на тваёй мове. Нам вельмі цяжка цяпер зразумець это ўражанне, а шмат ёсць успамінаў пра тое, што людзі, безграмотные люди, неписьменные, старые сяляне с вот этими черными скрученными от працы руками плакали, побачивши свое слово у друку. Вось гэты мем, ягоная маці цёця Владзя. Цёця Владзя, так звалі сябры паміж сабой, да і не толькі сябры, усе звалі яе цёцяй Владзяй або Купаліхай. Это Владзіслава Луцевіч, жонка Янкі Купалы. Яна была такая вострая на слово, такая была даволі цвёрдая. Яна была чалавекам з магутным стрыжнем, з вельмі магутным характарам, перажыла ўсе пакутлівыя гады, часы, якія выпалі на іх агульны лёс, і потым менавіта Купаліха стварала такую трывалую, моцную памяць пра Янку Купалу, не гледзячы на перашкоды, бо Купала быў не самы прыемны для ўладаў паэт, асабліва ў якасці нацыянальнага прарока. Вось цёця Владзя, дарэчы, хто не ведае, цёця Владзя па маці францужанка, матчына мова ў яе французская. На французскай мове яна размаўляла вельмі свабодна і дапамагала Купалу з падрадкоўнікамі, калі Купала рабіў якія-небудзь пераклады з французскай. Наогул мы прызвычаіліся са школы, што нашы беларускія паэты, яны нібыта такія неадукаваныя ад сахі, каб яны яшчэ і замежныя мовы ведалі, што дзіва дзіўнае. А вось цёця Владзя, літаральна жонка Купалы, абсалютна свабодна размаўляла па-французску, і помнік яе маці, Эміліі Мане, стаіць на вайсковых могілках па-французску. Гэта адзін з іншамоўных помнікаў на нашых вайсковых могілках. Дык вось цёця Владзя, расказваючы пра беларускую літаратуру пачатку 20-го стагоддзя, яна казала, тады ўсю літаратуру можна было пасадзіць на адной канапе. І вось гэта канапа, уявіце сабе, гэтыя канапы пачатку 20-го стагоддзя не надта вялікі. Гэтая канапа, на якой сядзяць, літаральна там колас,
Купала, Ластовский, Ядвигін Ша, да, вот это наши пачынальнікі новой беларускай літаратуры. Это такі вельмі прыгожы мем, і калі мы з вами разумеем, што ўсяго за 100 год беларуская літаратура вось ад гэтай канапы пераўтварылася ў літаратуру, якая на сёння мае нават нобелеўскага лаўрэата, літаратуру, якая першай у Европе праз Алеся Адамовича прыйшла да нон-фікшену як спосабу выказаць тыя сэнсы і падняць тыя праблемы, якія раней падымала менавіта мастацкая літаратура, то бок за 100 гадоў з гэтай канапы беларуская літаратура эвалюцыянавала ў літаратуру абсалютна роўную на сёння і ў нечым літаратура, якая можа і будзе абавязкова задаваць тренды у межах усіх славянскіх літаратур. Наступны мем, гэты мем, напэўна, вядомы ўсім. Белы домик ля сіняй бухты. Наогул Максім Богданович, ён стваральнік шмат якіх мемаў. Не разбіць, не спыніць, не стрымаць. Нема таго, што раньш было. Гэта ўсё радкі з ягоных вершаў. І чэ забыўшыся рука, большасці з нас не трэба казаць, што гэта за ўрыўкі, што гэта за цытаты, і ў якіх сітуацыях іх можна выкарыстоўваць у звычайнай гутарцы. Тут мне хацелася вам паказаць той самы белы домик ля сіняй бухты. Ён існуе ў Ялце. Гэта дом, у якім Максім Богданович памёр. Гэты верш таксама нам усім вядомы яшчэ са школьных часоў. Верш вельмі просты і геніяльны ў гэтай прастаце сваёй. У краіне светлай, дзе я паміраю, у белым доме ля сіняй бухты, я не самотны, я кнігу маю з друкарні пана Марціна Кухты. Шмат хто з беларускіх літаратараў мог бы пахваліцца якраз вось гэтым адзіным пачуццём «Я не самотны, я кнігу маю». Часцяком нашим літаратарам нічога іншага ад жыцця, ад лёса і не даставалася. Паглядзіце на гэты домик, тыя, хто памятае абставіны смерці Максіма Богдановича, цяпер можаце іх уявіць сабе цалкам. Богданович прыехаў у Ялту, дарэчы, 25 траўня, учора быў дзень ягонай памяці, ён памёр 25 траўня ў Ялце. Прыехаўшы ў Ялту, Максім быў ужо ў такім стане цяжкім, што ён не мог шукаць сабе утульнага нармальнага жылля. Ён быў адзін, яго ледзь-ледзь выпіналі з Менску сябры, сабраўшы яму грошай, бо ён не хацеў ехаць, ён хацеў паміраць у Менску, хацеў паміраць на радзіме, тым больш, што ён так мала на ёй пабыў, але яны сабралі грошы, прымусілі яго з'ехаць, і ў Ялце ён нават не змог знайсці жытла такога для сябе зручнага. Гэта быў ці не першы дом, які ён заўважыў, дзе здаваўся ў найм пакой. Вось здесь уваход, які вы бачыце на першым паверсе, это уваход да гаспадыні, а вось па гэтай лесвіцы высокай на другі паверх мусіў падняцца Богданович. Вось это адкрытыя дзверы балкона, гэта уваход у пакой, дзе ён і памер. Уявіце сабе, у ліхаманцы за 40 тэмпература, з кровахарканнем. Ён па гэтай лесвіцы ўзлез, сеў там на табурэт і зразумеў, што ён больш нікуды не пойдзе. Ён з гэтай хаты не выйшаў з гэтага пакоя. І другая акалічнасць, адтуль з гэтага пакоя немагчыма дакрычацца на дапамогу. І нават калі б ён крычаў, калі яму стала блага, яго б ніхто не пачуў. І таму, безумоўна, паміраў ён у самоце, і магіла яго была згублена, і мы і па сёння не ведаем, ці па праўдзе тое месца, дзе цяпер стаіць у Ялце яму помнік, гэта месца ягонага пахавання. І, на жаль, гэта не адзіны выпадак, калі беларускі паэт ляжыць у чужой зямлі, і дакладна невядома, ці ён там пад тым крыжам, які потым яму паставілі ягоныя ўдзячныя чытачы. А гэта ўжо менш вядомы герой і менш вядомая гісторыя, Владзіслаў Галубок, і мем, які з ім звязаны,
мем, які сёння набывае нечаканую і вельмі такую непрыемную актуальнасць, тыя ж і народны артыст. Владзіслаў Галубок – гэта кіраўнік, прыдумшчык, кіраўнік, натхняльнік першага такога дзяржаўнага вандроўнага тэатра. Вандроўных тэатраў у беларусаў было некалькі, мы памятаем самы першы Ігната Буйніцкага, але Ігнат Буйніцкі стварыў сваю трупу на самым пачатку 20-го стагоддзя і даў некалькі спектакляў у ваколіцах, а Галубок паставіў гэтую справу на поток. Яны ў 20-е гады яшчэ пры польскай акупацыі, спачатку сам Галубок са сваімі сямейнікамі, дочкі, сыны і жонка, пачалі ставіць невялікія такія беларускія п'есы па-беларуску, а беларускага тэатра не было, ў прынцыпе, таму што па-беларуску не ставіліся п'есы, толькі па-руску у тыя гады. А Галубок стварыў такую невялічкую тэатральную трупу, і яны выступалі па дварах, па рабочых клубах, у вёскі ездзілі і паказвалі невялічкія п'ескі, напісаныя самім Галубком. Галубок быў бліскучы драматург, п'есы эти былі гамерычна смешныя, і сюжэт у іх заўсёды быў такі закручаны, такі напружаны. Нават калі гэта была не камедыя, а драма, гэта ўсё добра глядзелася. І тэатр Галубка, ён пачаў набіраць папулярнасць, ён пачаў набіраць артыстаў. Даволі вялікая ў яго была трупа, амаль усе маладыя беларускія паэты прайшлі праз тэатр Галубка. І у 20-е гады падчас беларусізацыі ім нават надалі званне дзяржаўнага тэатра, беларускі дзяржаўны вандроўны тэатр. А потым у 27-м годзе нават далі ім памяшканне ў Гомелі. Гомельскі абласны драматычны тэатр, ён пачынаўся з тэатра Галубка. Галубок быў і рэжысёрам, і сцэнарыстам, і сам акцёрам, і ставіў танцы, і падбіраў трупу. Гэта быў такі, і маляваў дэкарацыі, ён такі вельмі таленавіты мастак. І менавіта з гэта тэатра Галубка выйшаў, напрыклад, Нестар Сакалоўскі, аўтар гімна, музыка, она і па сённяшняй Нестара Сакалоўска. Нестар Сакалоўскі быў у Галубка кіраўніком музычнай часткі. Дык вось Галубок – гэта першы народны артыст БССР. Самы першы, калі ў БССР прыдумалі даваць народных артыстаў, першага далі Галубку. Вось ён на гэтым фотаздымку пазіруе з гэтым значком, ён значыцца народны артыст, а ў 37-м годзе, безумоўна, Галубок як чалавек абсалютна прабеларускі, абсалютна такога беларускага самабытнага накірунку і беларускай свядомасці. Ён пад той час, калі чысцілі ўсіх беларусаў, тых, хто не хацеў ніякіх кампрамісаў з рускай культурай, ён быў арыштаваны, амаль увесь тэатр ягоны быў арыштаваны. І расказваюць, што заходзіць Галубок у камеру, камера там на 10 чалавек сядзіць, у ёй там пад 50, открываюцца дзверы, заходзіць Галубок, высокі, прыгожы, статны такі, аглядае спадарства камернае, турэмнае і кажа: «Дзе я апошняя? Ты ж і народны артыст». Гэты такі чорны гумар, які ўласцівы беларусам, бо іншы раз у нашых абставінах немагчыма па-іншаму і жыць. Яшчэ адзін мем родам з 20-х. Гэты мем сёння выкарыстоўваюць шмат беларускія паэты. Ёсць і рэп напісаны з гэтай прыпеўкай менавіта: «Бронюсь, куды ты ідзеш». І ён выкарыстоўваецца у гутарцы звычайна, калі у адчаі ты пытаешся ў чалавека, куды ты сабраўся, бо туды, куды ты ідзеш, это, безумоўна, гібель. Гэты мем бярэ пачынаецца з кнігі Францішка Аляхновіча «У кіпцюрах ГПУ». Гэта першая кніга на лагерную тэматыку, напісаная і надрукаваная ў Еўропе. Потым быў такі бум гэтых кніжак пасля таго, як Сталін памёр, а Францішак Аляхновіч напісаў такую кніжку яшчэ ў 20-е гады, таму што ён быў вязнем ГУЛАГу. Яго арыштавалі тут, калі ён з Вільні. Пры падзеле Беларусі Аляхновіч застаўся ў Вільні.
як і Браніслаў Тарашкевіч, які побач з ім, і яны апынуліся на польскай зямлі. І там на тых крэслах усходніх яны пачалі беларускую справу, і Францішак Алехновіч, начытаўшыся газет про тое, што ў БССР беларусізацыя, што ў БССР свабода, што ў БССР будуецца сапраўдная беларуская дзяржава, ён з Вільні з'ехаў і прыехаў у Менск. І літаральна праз некалькі месяцаў быў арыштаваны, і з ДГПУ больш не выйшаў, яго арыштавалі як шпіёна, таму што ў БССР не маглі зразумець, як это чалавек з Вільні можа прыехаць у БССР жыць. Канешне, ён шпіён. І Алехновіч быў арыштаваны, і адправілі яго на Салаўкі. Ён адбываў там сваё лагернае пакаранне, а ягоны сябар, знаёмец, з якім яны разам беларусілі ў Вільні, Браніслаў Тарашкевіч, у 27 годзе быў арыштаваны па справе грамады. Тарашкевіч быў адным з кіраўнікоў самай вялікай палітычнай партыі тагачаснай Польшы, беларуская сацыялістычная грамада. Беларусы былі магутнай палітычнай сілай, таму што вось гэты падзел на западную, заходнюю і ўсходнюю Беларусь для беларусаў быў вельмі балючы, і, безумоўна, ішлі такія працэсы ўнутры народа, каб аб'яднацца, каб зноў уз'яднацца в адзін народ. І Тарашкевіч у 27 годзе грамада была разгромлена Варшавай пры дапамозе Масквы, і Тарашкевіч трапіў у польскую турму. І паміж Варшавай і Масквой адбылася дамоўленасць праз дыпламатаў, гэта была гульня паміж дзяржавамі, безумоўна, абмяняцца вязнямі. Алехновіча з Салаўкоў адправіць у Варшаву, вызваліць, а в обмен забраць Тарашкевіча і вярнуць яго ў СССР. І адбывалася гэта перадача на памежжы, вось хто ездзіць на Маладзечна, Радашковіча, хто ведае станцыя Пятрышкі. У Пятрышках менавіта, там, дзе цяпер рэйкі, вось там, дзе цяпер эта станцыя Пятрышкі, там была мяжа паміж Польшай тагачаснай, то бок заходняй Беларусю, і БССР. І стаяў там у Пятрышках гэты вось памежны пераход, вось вы бачыце эту арку, праз якую можна было пераехаць з усходняй Беларусі, то бок СССР, у заходнюю, то бок у Польшу, і назад. Іх тут і мянялі. Тарашкевіча привезлі з варшаўскага боку, Алехновіча привезлі з савецкага. А яны сябры, яны добра адзін аднаго ведаюць, яны ведаюць, што яны зараз сустрэнуцца, спыняцца нельга, трэба ісці паўз аднаго, ведаеце, як у шпіёнскім кіно паказваюць. І вось ідзе Алехновіч, савецкі вязень, у ватоўцы, неголены, страшны, пастарэўшы такі, і насустрач яму ідзе Тарашкевіч, вязень польскай турмы, у паліто, у капелюшы, паголены такі. І калі яны адзін паўз аднаго праходзілі, а з імі ні канвоя, нікаго, проста яны ўдвох на нейтральнай паласе, Алехновіч у яго спрасіў: Бронюсь, куды ты ідзеш? Бо Тарашкевіч ішоў з Польшы ў СССР, і было зразумела, што на гібель. А Алехновіч думаў, што ён ідзе да сваёй свабоды. Яны абодва загінулі. Тарашкевіч быў расстраляны ў 38 годзе, іншыя нават кажуць, што на дачы ў Берыі, а Алехновіч загінуў у Польшчы перадваеннай, не зусім ясна, якім чынам, але быў застрэлены. Бронюсь, куды ты ідзеш? Гэта, канешне, такое наша беларускае пытанне. І я думаю, што цяпер яно таксама ёсць яму дзе гучаць. Наступны мем, таксама ўсім вядомы, бо верш уваходзіць у школьную праграму, «О Беларусь, моя шыпшына». Нават нашыя сучасныя паэты гэты мем ужо агучваюць іншы раз як «О Беларусь, моя шыншыла», жартуючы над ім. Гэта з верша Владзіміра Дубоўкі. Владзімір Дубоўка сам па сабе, канешне, чалавек-міф і чалавек-легенда. І менавіта Дубоўка з'яўляецца аўтарам вось гэтага такога
вельмі яскравага вобраза, што ёсць Беларусь для сваіх сыноў. Шыпшына гэта, безумоўна, вельмі прыгожа. Гэта прыгожы куст, ён рана зацвітае, моцна цвіце, потым у яго такія ягады, на гэта заўсёды прыгожа глядзець, але які ж ён калючы. І вось гэтая амбівалентнасць гэтага вобразу, амбівалентнасць Беларусі для кожнага з тых, хто аддае сваё жыццё і сэрца гэтай краіне, гэта менавіта закладзена ў гэтым вобразе. О, Беларусь моя шыпшына. Дарэчы, амаль кожны шыпшынавы куст сваімі абрысамі нагадвае Беларусь на карце. Яшчэ адзін паэт 20-х, ад якога засталася вельмі яскравая байка і такі выраз, які часцяком выкарыстоўваецца, каб апісаць наогул сітуацыю, якая у нас з вами ёсць з нашай літаратурнай спадчынай, кажух Хадыкі. Владимир Мартинович Хадыка – адзін з самых таленавітых нашых паэтаў 20-х гадоў. Магу паспрачацца, што з нашых цяперашніх слухачоў амаль паўсотні Хадыку ведаюць далёка і далёка не ўсе. Добра, калі набярэцца 10 чалавек, а Хадыка паэт вельмі таленавіты, і цяпер ён ужо крышачку перавыдаваўся, можна пачытаць яго шыкоўныя творы. Безумоўна, яны не пра вёску і не пра раллю і не пра жнеек, а гэта сур'ёзная, хорошая лірычная паэзія глыбокая. І вось Хадыка быў арыштаваны ў 1937 годзе, але ішоў ён не па першай катэгорыі, а па другой, то бок іх не стралялі, а далі 10 год лагеру. І ехалі яны ўтрох: Хадыка, Мікуліч і Багун. Мікуліч наш вельмі таленавіты празаік, ён перажыў лагер. Міхась Багун цікавы вельмі паэт, з цікавым лёсам ён у лагеры загінуў. І вось яны ўтрох, сябры, этапам іх везлі ў адно і тое ж месца: Мікуліч, Багун і Хадыка. І жонка Хадыкі перад іх этапам расстаралася яму кажух новы, новенькі кажух. Это 37 год, это было з яе боку, канешне, подзвіг, таму што это вельмі галодныя часы, вельмі цяжка было і вопраткі набыць нармальнай, і ежы, але вось яна для ўладзіка свайго змагла здабыць гэты кажух. І яны дамовіліся, Хадыка з сябрамі, што кажух выжыве, кажух новенькі, ён не загіне, чалавек у лагеры загіне, а кажух гэта сапраўдная каштоўнасць. І калі, прыкладам, яны паміж сабой дамовіліся, што Хадыка памрэ, Багун забірае кажух, Багун памрэ, Мікуліч забірае кажух. І такім чынам, нават калі людзі загінуць, кажух выйдзе на волю, перажыве это 10 год. Чаму это было важна? Таму што ў кажух за падкладку Хадыка хаваў вершы. Ён іх пісаў. Это такі вельмі рэдкі выпадак, калі чалавек у лагеры можа пісаць вершы, і уявіце сабе, якія гэта былі вершы, і колькі б мы даведаліся з тых вершаў. Хадыка іх скручваў трубачку, знаходзіў нейкія паперчынкі, у яго атрымлівалася вершы пісаць, і хаваў за падкладку кажуха. І такая думка і яго сагравала, ягоных сяброў, што вось з вершамі нічога не здарыцца, таму што іх вынесе кажух. І яны працавалі з валунамі у тайзе на беразе рэчкі, цягалі валуны, цягалі пры дапамозе цябежак. Хадыка стаяў унізе, Багун Мікуліч зверху, і абарваўся валун і упаў на Хадыку. І кажух, і тыя вершы, і той Хадыка, не гледзячы на ось гэты шыкоўны план, прыдуманы імі па ўратаванні паэзіі, все гэта засталося там на беразе таежнай ракі і, безумоўна, ніякім чынам не магло быць уратавана. І калі мы думаем пра нашу беларускую літаратуру і дазваляем сабе, прыкладам, там дзеці часцяком дазваляюць, альбо і дарослыя, і кажуць, што ай, што там ёсць у этой беларускай літаратуры, а што яны там панапісвалі, нічога ў нас няма, бедная і гэтак далей. Па-першае, яна і так не бедная, а па-другое, можна сабе ўявіць, колькі у ёй згублена, у іншых літаратурах столькі не напісана, колькі ў нас згублена, і все, што нам
застаецца гэта мець гэта на ўвазе і разумець, што каштоўнасці ў нас значна больш, чым тыя, якія мы маем. Ну і каб ужо з гэтай тэмай закругліцца, з тэмай 20-х гадоў, з тэмай няпростай, але тэмай, якую мы абавязкова мусім памятаць і абавязкова мусім ведаць, спадчыннікамі якой няпростай культуры мы з'яўляемся і спадчыннікамі якіх смелых і упартых людзей мы з'яўляемся сёння. Гэта наогул мем «Нерастраляная літаратура». 29 кастрычніка, все ўжо на сёння ведаюць гэтую дату, калі расстралялі больш за 108 чалавек у Курапатах, з іх 22 чалавекі былі нашы паэты і пісьменнікі. І была пастаўлена задача, безумоўна, перад уладамі, перад наогул грамадствам іх знішчыць пра іх памяць, знішчыць іх імёны, знішчыць біяграфіі. І яшчэ 20 год таму немагчыма было аднавіць ані даты смерці, ані дакладныя даты нараджэння. Даследчыкі біліся ў адсутнасці архіўных матэрыялаў, бо даходзілі, канешне, звесткі ў мемуарах, што і такі паэт быў, і такі паэт быў, і гэткі паэт быў. І дзякуючы даследчыкам, дзякуючы людзям, якія сядзелі, слепнуўшы у архівах КДБ, калі яны крышачку прыадкрыліся ў 90-х гадах, дзве жанчыны, Ірына Богданович і Лідія Сарік, сядзелі ў архівах у гэтых, перапісвалі ад рукі, нельга было ні капіраваць, ні фотаграфаваць, яны сядзелі днямі і начамі, перапісвалі пратаколы допытаў, перапісвалі з гэтых пратаколаў біяграфічныя звесткі, перапісвалі ўсё, што маглі знайсці, вершы, абрыўкі вершаў з гэтых справаў КДБшных. І на сёння нерастраляная літаратура, яна аднавіла фактычна усе імёны, усе біяграфіі, тэксты, выдаюцца кнігі гэтых паэтаў. Кожны год, нягледзячы ні на якія перашкоды, праводзіцца імпрэза «Ноч паэтаў». То бок проста людзі самі сваімі рукамі ўратавалі ад забыцця тое, што дзяржаўная машына 60 год таптала у бруд. І гэта таксама вельмі важна разумець, думаючы пра беларускую літаратуру, і думаючы пра і культуру, і думаючы пра самаахвярнасць людзей, якія яе стваралі і якія яе ствараюць і цяпер. І сярод даследчыкаў існуе яшчэ адзін такі мем: жатва багатая, жняцоў не стае. Заўсёды у гэтай суполцы даследчыкаў беларускай літаратуры, аматараў беларускай літаратуры заўсёды чакаюць жняцоў, таму што працы вялікая колькасць, і кожны, хто далучаецца да папулярызацыі, далучаецца да чытання, далучаецца да шукання беларушчыны недзе, заўсёды ім радыя. Ось зусім нядаўна была знойдзена пры дапамозе звычайнай жанчыны, якая проста абшукала куфр сваёй бабулі на гарышчы, была знойдзена страчаная зусім паэма «Бенгалія» рэпрэсаванага паэта Сергея Астрейкі, паэма незвычайнага эксперыменту, незвычайных такіх якасцяў паэтычных, проста ў куфары, проста на гарышчы, проста дзяўчына вырашыла пашукаць, што засталося ад бабулі. І у нас і па сёння там у гэтых куфрах ляжаць бясконцыя багацці. Вось гэты мем, дарэчы, мем, які стварыла Аксана Бязлепкіна, адна з даследчыкаў беларускай літаратуры, ён даволі трагічны, і ён вельмі добра адлюстроўвае тое, што адбывалася з беларускай літаратурай, і вельмі ён зразумелы дзецям. Англійская літаратура «I will die for honor», французская «I will die for love», Бальзак яе прадстаўляе, «I will die for freedom», слоган праз Джека Лондона амерыканскай літаратуры, рускай літаратуры Дастаевскі «I will die», я памёр, і нарэшце беларуская літаратура
шмат, вялікая колькасць хлопцаў, кожны з якіх мог бы стаць нашым хедлайнерам нашай літаратуры I will die for nothing. З гэтым менавіта нябытам, з гэтым забыццём, з гэтым нічым, які іх чакаў пасля смерці, мы цяпер усёй нацыі, між іншым, ім змагаемся. Ну, а гэта ўжо Владимир Семенович. Владимир Семенович Караткевич и котики. Да? Караткевич и котики. Это так само такие распаўсюджаны мем. Што тычыцца Караткевича, то адносіны да яго у беларусаў можна параўнаць з адносінамі да Купалы. Вось этых двух пісьменнікаў беларусы заўсёды безумоўна любілі. І ўсё ім даравалі. Гэта якраз тых паэтаў, якіх нацыя прымае безумоўна, з тых літаратараў. Ну і Караткевич, безумоўна, вельмі такі мематычны аўтар. Амаль усе мы ведаем гэтыя словаспалучэнні «дзікае паляванне караля Стаха», «Христос нарадзіўся ў гародні». Гэта таксама існуе ў свядомасці не толькі як назва ягонага раману, але і як нейкія такія слоўца, якое можна там ці іначай выкарыстоўваць. Ну, «Галасы пад сярпом тваім». Все памятаюць, да, гэты мем сучасны «Галасы пад сярпом тваім», калі было пераасэнсавана назва гэтага рамана. Ну і Караткевич, акрамя таго, што ён стваральнік вялікай колькасці мемаў і герой вялікай колькасці мемаў, ён яшчэ і аўтар адной з самых такіх бліскучых афарызмаў беларускай літаратуры «Рабі нечаканае», «Рабі як не бывае», «Рабі як не робіць ніхто, і тады пераможаш». Гэты Караткевічавы закон, ён безумоўна варты таго, каб быць самай такой знакамітай і агульна цытуемай нашай беларускай фармулёўкай. Вось такі невялікі спіс я дадала на слайд, каб мы маглі паглядзець, у якіх варыянтах наогул існуюць літаратурныя мемы і як іх можна выкарыстоўваць. І забыўшыся рука, радок са слуцкіх ткачых. Ну, все безумоўна ведаюць, да, што ў слуцкіх ткачыхах шмат таких памылак Богдановичавых. Па-першае, ткачих ніякіх не было, а слуцкія паясы ткалі выключна мужчыны. Максім пабачыў слуцкія паясы ў музеі Луцкевічаў і не дачуў пра мужчын, прыдумаў дзяўчат слуцкіх ткачих. Ну і безумоўна, забыўшыся рука, замест персідскага узора цветок радзімы Васілька. Цветок – это русізм. У Богдановича іх было шмат, але прыгажосць гэта верша і ягоная такая нацыянальная адпаведнасць, яна безумоўна даруе, выбачае ўсе памылкі Богдановичавы, такія тэкстуальныя. І забыўшыся рука – гэта выдатны мем, якім мы можам у звычайнай гутарцы, у сваім побыце звычайным ахарактарызаваць што-небудзь, што робіцца паміма нашай волі. Няма таго, што раньш было, з Веранікі, шыкоўны верш. Хто даўно не чытаў Вераніку Богдановичаву, можаце проста цяпер перачытаць. Верш адзін з самых прыгожых, я б сказала, што у сусветнай літаратуры аб каханні. І гэты вобраз, да, выразаны на кары надпіс «Вераніка», які расце разам з дрэвам. І вось ужо чалавек, які яго напісаў, ён стаіць унізе, а надпіс там далёка-далёка ўверсе. Вось гэты вобраз Богдановичаў з верша «Вераніка», канешне, ну, геніяльны ў сваёй прастаце, прыгажосці і адпаведнасці рэальнасці. Все мы разам ляцім да зор. Ведаем мы гэтую цытату, якая звычайна выкарыстоўваецца, калі трэба супыніць спрэчку. Калі мы звяртаемся адзін да аднаго, у якасці «девочки, не ссорьтесь», да, ёсць такі рускамоўны мем. Ну, беларусаў зручней выкарыстоўваць «Усе мы разам ляцім да зор», урывак з Богдановичавага верлібра. Ну, назва тутэйшая, гэта безумоўна такі наш адсюль і тут бай, з
тутэйшых бярэцца, і гэта, канешне, назва не літаратарам прыдуманая, але легітымізаваная ў літаратуры праз Янку Купала. Думаю, што ўсе бачылі тутэйшых вольных купалаўцаў, цяпер яны ў агульным доступе, можна паглядзець. І тутэйшыя гэта, канешне, такі мем, які выдатна характарызуе беларусаў як нацыю. Мы на сёння нацыя не крэўная, не тыя, хто па крыві з'яўляюцца беларусамі, а мы нацыя, канешне, мадэрная. Гэта людзі, якія жывуць на зямлі, неважна, якіх крывей там намяшана, і неважна, хто ад каго нараджаецца, але гэта людзі, якія тут жывуць, якія прымаюць тутэйшае жыццё, як жыццё, якім яны згаджаюцца і хочуць, мараць жыць тут, у гэтай геаграфіі. Каханенькія, родненькія, вот эта прымаўка, яе цяпер моцна выкарыстоўваюць вольныя купалаўцы, это, безумоўна, купалаўскія такія прыдумка, каханенькія, родненькія, так бацька Паўлінкі звяртаўся да ўсіх, да каго звяртаўся. Міжду прочым, іранічная такая прыгаворка, якой можна у гутарцы каго-небудзь падкузьміць. Вось калі чалавек вам кажа што-небудзь кампраміснае, альбо калі ён прапаноўвае вам якое-небудзь такое пабытовую невялікую подласць, можна гэтаму чалавеку у твар сказаць міжду прочым і адразу адаслаць яго да вобраза Мікіты з Носака, вось гэта канфарміста з тутэйшых, які заўсёды імкнуўся быць такім, якая ўлада. Палякі прыйдуць, ён ужо пан з Носак, там рускія прыйдуць, ён ужо Мікіці з Насілак. Карацей, увесь час імкнецца падбудавацца пад асяродак. Пра мем «Дзве душы» я згадвала мінулы раз, і яшчэ раз хочу паўтарыцца. «Дзве душы» мем, які распачынаецца з аповесці Максіма Гарэцкага і які характарызуе нашу двойственнасць унутраную. У беларусаў дзве душы, у беларусаў усяго па два. Гэта таксама наша асаблівасць, якую, я думаю, нам варта разумець, прымаць і берагчы. Яшчэ адзін мем, крыкнуць хацелася, голас замёр. Выдатны радок з выдатнага верша Петруся Броўкі «Пахне чабор», які вельмі добра адлюстроўвае такія, варыянт нацыянальнага мужчынскага характару. Калі вы памятаеце, у вершы «Пахне чабор» хлопец усё хочацца яму прызнацца дзяўчыне у каханні, і ён все неяк і так падступіцца, крыкнуць хацелася, голас замёр. Ніяк ён не можа расшыцца на нейкую такую дзею, і гэта, такі іранічны, канешне, але наш прыняты ў літаратуры момант характарыстыкі мужчын. Звычайна беларускія літаратурныя мужчыны, яны менш рашучыя, чым жанчыны, і ў гэтых парах літаратурных нашых Ганна Чарнушка і Васіль Дзятлік, Пятрок і Сцепаніда Багацькі са знака беды. Жанчына – гэта заўсёды моц, мужчына – гэта кампраміс і нерашучасць. Вось і праз гэты мем крыкнуць хацелася, голас замёр, гэта таксама бачна. Людзі на балоце, тое, што мы ёсць, прычым у разуменні балота як пазітыўнага такога нацыянальнай прасторы. Рыбак і Сотнікаў – гэта пара літаратурных герояў, безумоўна, вартая мемаў, вартае разважання над гэтымі двумя такімі мадэлямі паводзінаў. Сотнікаў – герой, які гераізуецца праз абсалютна негераічныя рэчы, калі ён з тэмпературай 40 градусаў ідзе ў разведку, кашлем сваім выдае людзей, не можа хутка ісці. Адным словам, ён герой, але за ім цягнецца вот гэты шлейф пакутаў, не толькі ягоных. І рыбак, чалавек, які, здаецца, вельмі практычны, які вельмі такі разлічвае, як бы і не трапіць у пастку і застацца малайчынкай. І рыбак – гэта чалавек, які у рэшце рэшт у аповесці Быкава апынаецца здраднікам,
і апынаецца чалавекам, які на баку зла і вымушаны лезці ў петлю, таму што ён разумее, што ўсё, выхада з гэтага зла няма, рыбак не хацеў нічога злога, ён проста крышачку по палове крока, по такое на куриную лапку саступаў добру, бо думаў, што гэта, ну, я толькі маленечкае зло зраблю і ўратуюся. Ну, от яшчэ маленечка ўратуюся. Але на прыкладзе рыбака мы бачым, што як толькі ты зрабіў крок у бок зла, бываюць такія абставіны, калі ты ўжо назад, шляху ў цябе няма, і выбіраеш паміж рыбаком і сотнікавым, кім быць і куды ісці. Петрок і Степаніда, вось гэта наша такая пара са знака бяды быкаўскага. Дзеці, звычайна, і дарослыя не надта шануюць знак бяды, нібыта гэта аповесць пра вайну, а яна, канешне, не пра вайну, гэта аповесць абсалютна беларуская. Вайна – простая дэкарацыя ў некаторыя моманты, і насамрэч знак бяды вельмі шмат што тлумачыць праз Петрака і Степаніду, праз іх паводзіны, праз тое, як яны імкнуліся адзін выжыць, а другая адзмагацца з рознымі гэтымі чужынскімі сіламі, якія нападаюць на іх хутар, і з якімі яны вымушаны ці то супрацоўнічаць, ці то жыць побач, ці то неяк выкручвацца. Петрок і Степаніда – гэта, канешне, і знак бяды быкаўскі, гэта абсалютна гісторыя пра кожнага з нас, таму калі быў ваш час, настрой і жаданне, то менавіта да гэтай кніжкі, напэўна, трэба звяртацца найперш, калі шукаеш адказаў на няпростыя цяжкія беларускія пытанні. Ну і з сучасных такіх мемаў гэта каля наля, да? Вельмі такі беларускі каля наля. Ну і, канешне, адзін з апошніх мемаў прудок, радзіва прудок, прудок як космас, прудок як месца, дзе можна схавацца, прудок аўтарства Андруся Горвата, які у сябе, от прудок, чаму ён і такі выбітны тэкст, які так адгукнуўся ў беларусаў, чаму ён для нас такі аказаўся родны. Многія людзі ўпершыню за 20 год па-беларуску прачыталі менавіта радзіва прудок, таму што якраз у прудку вось усе гэтыя беларускія мемы: хутар, скрыжаванне, вада, адасобленасць, інтравертнасць, такая пэўная безнадзёга, якая дае магчымасць гумарыць, і гумарыць па-чорнаму, як гэта рабіў Галубок. Гэта ўсё ў прудку скампанавана. Прудок, ён сатканы з нацыянальных мемаў. Там вы сустрэнеце і Ганну Чарнушку, і людзей на балоце, і дзве душы, і ўсё, што толькі можна, таму што менавіта прудок напісаны фактычна мемамі беларускімі, прынятымі ў беларускай культуры. І вельмі дзіўна, што людзі, нават не разумеючы, якія мемы там выкарыстоўваюцца, успрынялі гэты тэкст як свой. Таму што ўласцівасць мемаў, уласцівасць адзін ад культурнага ходу нацыі у тым, што яны вельмі лёгка намі ўспрымаюцца. Праз тое, што мы тут усе вельмі падобныя на тых людзей, якія стваралі гэту гісторыю, якія жылі тут шмат гадоў. Таму што ў нас аднолькавая геаграфія, аднолькавы клімат, аднолькавыя гістарычныя праблемы, яны не мяняюцца ў нас пакуль што, аднолькавыя мары і аднолькавае стаўленне да людзей, якія спрабуюць уплываць на нашы канкрэтныя лёсы і на лёс нашай краіны. Вельмі люблю я вось гэты мем, ён адзін з самых распаўсюджаных, фейспалм ад Якуба Коласа. Напэўна, сёння часцяком можам мы карыстацца менавіта гэтым мемам, але мне б хацелася завяршыць лекцыю і напрыканцы падарыць вам адну фатаграфію. Яна яшчэ мемам не стала,
але абсалютна вартая таго, каб стаць. Гэты фотаздымак не адтыражаваны, у інтэрнэце яго яшчэ не шмат, яго вам нават не пакажуць у музеі Купалы, хаця ён менавіта з фондаў музея Купалы. Вось гэта Янка Купала. Паглядзіце, як ён утульна устроіўся недзе у Вільні, у віленскай кватэры, на шыкоўным, шыкоўнай канапе, магчыма, на той самай, дзе можна было пасадзіць усю беларускую літаратуру. Паглядзіце, якія модныя ў яго шкарпэткі ў клетачку, як ён добра ляжыць і, напэўна, адпачывае ў такім творчым спакоі. Зусім не падобны на сябе хрэстаматыйнага, зусім не падобны на тое, што мы ведаем. Всім нам пажадаць, каб мы бралі ад іх моц, бралі ад іх мудрасць, бралі ад іх разуменне, што ўсё мінае, а Беларусь застаецца. І калі мы будзем далучаныя да вось гэтай нашай адвечнай трываласці і да нашага адвечнага разумення, што нічога нікуды не знікне, усё захаваецца, ўсё будзе адноўлена, і што беларусы адна з самых жыццяздольных нацый у свеце, і што за сваю гісторыю яны прайшлі такія выпрабаванні, якія вось агулам у комплексе мала каму на долю выпадалі, але яны умудраюцца за 100 год пабудаваць шыкоўную літаратуру, яны умудраюцца быць заўсёды ў трэндзе, быць заўсёды на хвале, і яны, як ніякая іншая нацыя, вартыя, безумоўна, шчаслівага жыцця. Дзякуй вам вялікі за тое, што былі разам. Я бачу, што былі нейкія тэхнічныя нязручнасці, вельмі за іх выбачаюся. Калі ёсць нейкія пытанні, гатовы на іх адказаць. Пра каля наля? Ну, гэта я рассказывала про тое, што гэты мем бярэцца, я яго пабачыла ўпершыню Віктора Марціновіча, але, напэўна, не ён яго нарадзіў. Гэта такая характарыстыка, ведаеце, этой нашай беларускай абыякавасці, імкнення як-небудзь не выдзеліцца ў той ці іншы бок. Ну, як твае справы? Каля наля, як у вас надвор'е? Каля наля, да? Гэта, ну, такі іранічная характарыстыка беларускага ўмення прыстасоўвацца да любых абставінаў. Я б выкарыстоўвала гэта ў такім значэнні. Калі ёсць пытанні, я гатова адказаць. Дзякуй за тое, што сёння прыйшлі. Наступная лекцыя будзе ў нас пра містыфікацыі і міфы, якія стваралі нашы пісьменнікі, у якія мы верым яшчэ і па сёння, якія ўвайшлі ў падручнікі, але якія насамрэч з'яўляюцца містыфікацыямі, міфамі і хітрымі прыдумкамі нашых таленавітых творцаў. Калі пытанняў няма, я гатовая падзякаваць і развітацца да наступнай серады. Да пабачэння, тады пабачымся. Да пабачэння. Да пабачэння ўсім, дзякуй.